Piękna jak słońce, niczym nie zmazana, nic się nie równa z Twej duszy obrazem. Zachwyciłaś Ty oko najwyższego, że stąpił z nieba z wieczystej stolicy I przybrał ciało i krew serca Twego. Był w sercu dziewicy. O Maryjo, słodka Matko Boża, na Tobie wzorujemy życie. Tyś świetlana zorza, w Tobie tonę cała w zachwycie. O Matko Dziewico niepokalana, w Tobie odbija się broń Boga. Ty mnie uczysz, jak wśród burz kochać Pana. Tyś mi tarczą i obroną od wroga. O Matko Dziewico, nikt nie pojmie tego, że Bóg niezmierzony staje się człowiekiem. To tylko z miłości, z miłosierdzia Jego, przez Ciebie, o Matko, żyjemy na wieki. O Maryjo, Dziewico i bramo niebieska, przez Ciebie przyszło dla nas odkupienie. Przez Twoje ręce wszelka łaska tryska, naśladowanie Ciebie oświeca jedynie. O Maryjo, słodka Matko Boża, na Tobie wzorujemy życie. Tyś świetlana zorza, w Tobie tonę cała w zachwycie. O Matko Dziewico niepokalana, w Tobie odbija się broń Boga. Ty mnie uczysz, jak wśród burz kochać Pana. Tyś mi tarczą i obroną od wroga. O Maryjo, Dziewico, lilio najśliczniejsza, Twe serce było
było pierwszym mieszkaniem Jezusa. Dlatego, że pokora Twa była najgłębsza, dlategoś wyniesiona nad świętych w niebiosach. O Maryjo, Dziewico słodka, Matko moja, oddaję Ci duszy, ciało i biedne me serce. Bądź proszę strażniczką życia mojego, zwłaszcza w śmierci godzinie, w ostatniej walce. O Maryjo, słodka Matko Boża, na Tobie wzorujemy życie. Ty śpisz, świetlana zorza, w Tobie Twoje cała zachwycie. O Matko Dziewico niepokalana, w Tobie odbije się promień Boga. Byś nie uczyć się wśród burz szukać Pana, Tyś mi tarczą i obroną od wroga. Tyś mi tarczą i obroną od wroga. O, mój Pochwalony Jezus Chrystus. Доклад митрополита Тадеуша Кондрусевича з нагоди 25-годдя заснування Мінсько-Могилівської митрополії. Fortuna mutabilis, Deus mirabilis. Лёс переменливый, Бог надзвычайный. Глубоко поважанные браты и сестры, верники, собранные у Будславе. У гэтым годзе каталіцкі касцёл у Беларусі адзначае сярэбраны юбілей адраджэння сваіх структур і заснавання Мінска-Магілёўскай мітраполіі, у якую ўваходзіць аднайменная архідыяцэзія. Гісторыя станаўлення сучаснай Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі вельмі складаная. Вялікае княства Літоўскае, апрача Жмундзі, дзе была свая дыяцэзія, у час Рэчы Паспалітую ўваходзіла ў заснаваную 1388 годзе Віленскую дыяцэзію. Такім чынам, ужо ў 14 стагоддзі на беларускіх землях
была каталіцкая іерархія і структуры. У 1772 годзе імператрыца Кацярына II самавольна установила беларускае біскупства. У 1783 годзе папа Пій VI яго зацвердзіў як Магілёўскую архідыяцэзію. Першым яе арцыбіскупам стаў Станіслаў Богуш Сестранцевіч, якому былі падпарадкаваны ўсе католікі Расіі. Паводле тэрыторыі гэтага была самая вялікая ў свеце структурная адзінка каталіцкага касцёла ад Балтыйскага мора да далёкага ўсходу, да Чукоткі і Японскага мора. Катэдральнай святыняй новаўтворанай структурнай адзінкі стаў касцёл у небаўзяця Найсвяцейшай Панны Марыі і святога Станіслава ў Магілёве. У 1798 годзе арцыбіскуп Станіслаў Богуш Сестранцевіч быў зведзены ў годнасць мітрапаліта з рэзідэнцыяй у Санкт-Петербургу. Распачатыя савецкай уладай ганенні на рэлігію паступова разбурылі структуры каталіцкага касцёла у былым Савецкім Саюзу. Яны засталіся толькі ў Літве і Латвіі. Аднак і там імі не заўсёды кіравалі біскупы ардынарыі. З мэтай захаваць іерархію і па меры магчымасці падтрымліваць пастырскую дзейнасць папа Пій XI у 1926 годзе падзяліў Магілёўскую архідыяцэзію на 5 апостольскіх адміністратур у Магілёве, Маскве, Ленінградзе, Харкаве і Казані, Самары і Сімбірску. Мінскім і Магілёўскім апостольскім адміністратарам быў прызначаны біскуп Балеслаў Слоўсканс, які пасля шматлікіх арыштаў быў у 1933 годзе высланы ў Латвію. Мінская дыяцэзія была заснавана ў 1798 годзе булай папы Пія VI, якая пачыналася шматзначнымі словамі: «Вялікі адсюль ідзе смутак». Ужо сам тытул буду нагадвае пра цяжкасці, з якімі сустрэўся касцёл на Міншчыне ў тыя часы, і якія трэба было пераадолець. Першым біскупам мінскім стаў віленскі канонік Якуб Дадерга, які вельмі многа ўчыніў для арганізацыі дыяцэзіяльных структур, парафій і дабрачыннасці, што спрыяла росквіту каталіцкай веры. Далейшы лёс мінскай дыяцэзіі быў вельмі складаным. У 1868 годзе царскія ўлады без згоды апостальскага пасаду ліквідавалі дыяцэзію, хаця яе кананічны статус не змяніўся. У такой сітуацыі касцёл на Міншчыне быў падпарадкаваны віленскай дыяцэзіі, якая таксама не заўсёды мела біскупа. Дзейнасць мінскай дыяцэзіі была адноўлена толькі пасля літоўскай рэвалюцыі 1917 года. На яе чале стаў слуга Божы біскуп Зыгмунд Лазінскі. Ён пераследаваўся свецкімі ўладамі і ў 1925 годзе быў прызначаны першым біскупам новаўтворанай пінскай дыяцэзіі, тэрыторыя якой у той час належала да Польшчы. Такім чынам, каталіцкі касцёл у Беларусі застаўся без біскупаў, і ім кіравалі генеральныя вікарыі, якіх прызначалі біскупы дыяцэзіі, да якіх належалі паасобныя часткі касцёла на тэрыторыі Беларусі. Генеральныя вікарыі маглі перадаваць сваю уладу сваім пераемнікам. Таму нават пры адсутнасці біскупаў касцёльная ўлада ўсё ж такі захавалася. З часам колькасць генеральных вікарыяў змянялася, так што ў 1989 годзе іх было 3. Адзін на Гродненскую вобласць, другі на Мінскую і Віцебскую вобласць, і трэці на Брэсцкую вобласць. Цікава, што рыжскі біскуп меў юрысдыкцыю на ўвесь Савецкі Саюз, акрамя горада Масквы, якая падпарадкоўвалася віленскаму біскупу. З гэтага можна зрабіць выснову,
што юрысдыкцыя ў Магілёўскай і Гомельскіх абласцях, дзе практычна не было касцёлаў, аднак засталіся вернікі, належала рыжскаму біскупу. Ён таксама прызначыў некаторых маладых святароў, якія атрымалі фармацыю ў рыжскай духоўнай семінарыі, на парафію Беларусі, але непасрэдную ўладу над імі мелі вышэйузгаданыя генеральныя вікарыі. Такая сітуацыя трывала ажно да 1989 года, калі Ян Павел II прызначыў апостальскага адміністратара мінскай дыяцэзіі для католікаў лацінскага абраду Беларусі, якім стаў новапрызначаны біскуп Тадэвуш Кандрусевіч. У фацімскі дзень 13 красавіка 1991 года святы Ян Павел II адрадзіў структуры каталіцкага касцёла ў Беларусі буллай нос аўтэм. Была заснавана Мінска-Магілёўская мітраполія, у склад якой увайшлі аднайменная Мінска-Магілёўская архідыяцэзія, Гродненская і Пінская дыяцэзіі. Мінска-Магілёўская архідыяцэзія была ўтворана ў межах Мінскай, Магілёўскай і Віцебскай абласцей, Гродзенская у межах Гродзенскай вобласці і Пінская у межах Брэсцкай і Гомельскай абласцей. Цікава тое, што ў булле заснавання Мінска-Магілёўскай мітраполіі Ян Павел II піша аб тым, што з даўніх змрочных часоў ганенняў на веру ён бачыць веруючых, якія жывуць у СССР, і цяпер з радасцю спяшаюцца да іх з дапамогай і ўстанаўлення мінскую магілёўскую мітраполію. У гэтых словах выказаны клопат пантыфіка пра вернікаў, якія многія дзесяцігоддзі заставаліся без пастыраў, і адначасова радасць таго, што нарэшце гэты крызіс можа быць пераадолены. У той жа дзень папа Ян Павел II адрадзіў структуры каталіцкага касцёла ў Расіі, а таксама ў Казахстане і ў Сярэдняй Азіі, устанаўліваючы апостальскія адміністратуры для католікаў лацінскага абраду у еўрапейскай і азіяцкай яе частках у Казахстане і Сярэдняй Азіі. Аб гэтым рашэнні панціфіка, яго эксцэленцыя арцыбіскупам Франчэско Каласоўна, першым прадстаўніком апостальскага пасаду у былым Савецкім Саюзе, было даручана абвяшчаць у гродзенскім фарным касцёле святога Францішка Ксаверыя. Першым мінска-магілёўскім мітрапалітам быў прызначаны пробушч Пінскай катэдральнай парафіі у небаўзяцены свяцейшай панны Марыі, ксёндз прэлат Казімір Свёнтак. Адначасова ён быў прызначаны апостальскім адміністратарам Пінскай дыяцэзіі. Першым гродзенскім біскупам стаў пробушч Віленскай парафіі Святога Духа ксёндз Александр Кашкевіч. У той жа дзень папа Ян Павел II прызначыў Тадэвуша Кандрусевіча арцыбіскупам, апостальскім адміністрацыям для католікаў лацінскага абраду еўрапейскай часткі Расіі з рэзідэнцыяй у Маскве. Ксёндз Юзаф Верт, пробушч парафіі Хрыста Владара Сусвету з горада Маркса Саратаўскай вобласці, быў прызначаны апостальскім адміністратарам для католікаў лацінскага абраду азіяцкай часткі Расіі з рэзідэнцыяй у Новасібірску. Пробушч парафіі святой сям'і горада Чырвонаармейска Какчэўскай вобласці ў Казахстане, айцец Ян Павел Ленга, быў прызначаны апостальскім адміністрацыям для католікаў лацінскага абраду ў Казахстане і Сярэдняй Азіі, ва Узбекістане, Таджикістане, Кіргізіі і Туркменістане з рэзідэнцыяй у Карагандзе. Ян Павел II своечасова прачытаў знакі часу і імгненна адрэагаваў на іх. Такім чынам, пасля 3 пакаленняў ганенняў на касцёл і адсутнасць яго іерархічных структур у Беларусі, Расіі, Казахстане і Сярэдняй Азіі, яны з'явіліся, што дало новыя магчымасці як для адраджэння,
так і для развіцця касцёл на гэтых тэрыторыях. Дзень 13 красавіка 1991 года выдаўся сонечным і цёплым. Гэта быў як быццам знак з неба, які сведчыў пра тое, што фацімскія аб'яўленні аб навяртанні нашых земляў да Бога пачалі ажыццяўляцца, і святое Евангелие прыблізілася праз цемру атэізму, каб ужо больш ніколі не знікнуць. Такім чынам, дзень 13 красавіка 1991 года стаў гістарычным для касцёлаў былым СССР. Сёння мы дзякуем Богу і схіляем свае галовы перад святым Янам Паўлам II за яго мудрасць і рашучасць і за правідацыйныя рашэнні, якія далі новыя магчымасці для адраджэння і ўмацавання духоўнага жыцця пасля жорсткага пераследу. Сапраўды, лёс пераменлівы, Бог надзвычайны, як казаў пісьменнік, навуковец і гісторык Вялікага княства Літоўскага Шыман Старавольскі, які жыў у 16-17 стагоддзях. У 1999 годзе святы пасад заснаваў Віцебскую дыяцэзію у межах Віцебскай вобласці, вылучаючы яе з Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. На сённяшні дзень каталіцкі касцёл у Беларусі складаецца з 4 дыяцэзій, а епіскап нашай краіны – гэта 8 дзеючых наступнікаў апосталаў і 1 на пенсіі. Што азначае заснаванне дыяцэзій і прызначэнне біскупа? Святы Ігнацый Антыахійскі кажа, што там, дзе ёсць біскуп, там ёсць і касцёл. Таму заснаванне дыяцэзій, як прадугледжаных кананічным правам касцёльных адзінак, і прызначэнне біскупаў азначае нармалізацыю жыцця касцёла, каб ён сапраўды быў сакраментам паўсюднага збаўлення. Кодэкс кананічнага права каталіцкага касцёла вучыць, што дыяцэзія – гэта частка Божага народу, якая даверана пастырскай апецы біскупа і супрацоўнічаючых з ім прэзбітэраў, каб, трываючы пры сваім пастыры і сабраныя ім у Духу Святым праз Евангелія і Еўхарыстыю, яна стварала мясцовы касцёл, у якім прысутнічае і дзейнічае адзіны, святы, каталіцкі апостальскі касцёл Хрыста. Пры гэтым трэба заўважыць, што частка Божага народу, які стварае дыяцэзію, вызначаецца канкрэтнай тэрыторыяй і ахоплівае ўсіх вернікаў, якія на ёй знаходзяцца. Гэтыя словы нагадваюць нам пра тое, што толькі тады частка Божага народу, якая пражывае на канкрэтнай тэрыторыі, з'яўляецца мясцовым ці партыкулярным касцёлам, калі трывае пры біскупе. Дыяцэзія, у сваю чаргу, складаецца з парафій, якія злучаюцца ў дэканаты. Біскупы з Божага ўстанаўлення з'яўляюцца наступнікамі апосталаў. Праз Духа Святога, якога атрымліваюць у кансакрацыі, яны ўстанаўліваюцца ў касцёле пастырамі, каб вучыць Божы народ, яго асвячаць і ім кіраваць. Аднак гэтыя заданні яны могуць выконваць толькі ў адзінстве з галавой калегіі біскупаў, папам рымскім і з іншымі біскупамі. Дыяцэзіяльнаму біскупу прыслугоўвае звычайная, уласная і непасрэдная ўлада, якая неабходна для выконвання яго пастырскіх функцый. Сёння, з перспектывы 25 гадоў з дня ўстанаўлення Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі і мітраполіі, неабходна дзякаваць Богу за першага мінска-магілёўскага мітрапаліта, кардынала Казіміра Свёнтка. Ва ўзросце 77 гадоў ён не пабаяўся ўзяць на свае плечы адказнасць за адбудову касцёла на нашай зямлі. З яго іменем звязаны розныя пастырскія ініцыятывы, адбудова і будаўніцтва многіх касцёлаў, у тым лікаў
мінскай архікатедры імя Найсвяцейшай Панны Марыі. Ён быў ініцыятарам заснавання выдавецтва «Про Христу», якое ўнесла бясцэнны ўклад у справу развіцця і паглыблення рэлігійнасці ў нашай краіне, а таксама ў яе новую евангелізацыю. Уваскросшая пад яго кіраўніцтвам міждыяцэзіяльная вышэйшая духоўная каталіцкая семінарія імя святого Тамаша Аквінскага ў Пінску падрыхтавала нямала новых пастыраў для спрагненай духоўнага адраджэння зямлі. Дабрачыннае каталіцкае таварыства «Карытас» унесла і працягвае ўносіць свой уклад у развіццё справы міласэрнасці і евангелізацыі нашага грамадства. Інфармацыя партала «Католік Бай» стаў адным з найбольш папулярных у нашай краіне і адыгрывае важную не толькі інфармацыйную, але і евангелізацыйную ролю. Эстафету кіравання архідыацэзіяй ад кардынала пераняў біскуп Антоній Дзям'янка, які ў якасці апостальскага адміністратара з уласцівай яму энергіяй працягваў працу па адраджэнні і ўмацаванні мінска-магілёўскага касцёла. Сёння на гэтым падмурку мітрапаліт мінска-магілёўскі арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч разам з дапаможнымі біскупамі Юрыем Касабуцкім і Александром Яшэўскім, які з'яўляецца адказным за пастырскую дзейнасць у магілёўскім рэгіёне, з Божай дапамогай і актыўным удзелам прэзбітэраў, д'яканаў, кансакраваных асобаў і свецкіх вернікаў працягваем будаваць наш мясцовы касцёл. Асаблівая ўвага звяртаецца на развіццё пастырскай дыяцэзіі ў галіне катэхізацыі, фармацыі моладзі, сям'і, а таксама на будаўніцтва новых святынь, якіх усе яшчэ не хапае. Мінскі тэалагічны каледж імя святого Яна Хрысціцеля ужо 5 гадоў паспяхова вядзе падрыхтоўку катэхетаў. Школа сямейнага жыцця рыхтуе спецыялістаў для сямейных кансультацый. Паспяхова развіваецца пастырства пілігрымак, а буслаўскія ўрачыстасці сапраўды сталі галоўным рэлігійным нацыянальным святам. Мы ўсе разам утвараем мінска-магілёўскі касцёл, і мы ўсе разам адказныя за яго дзейнасць. Мы дзякуем Богу за 25 гадоў адраджэння і станаўлення каталіцкага касцёла ў Беларусі. Перапрашаем за не да канца выкарыстаныя магчымасці і просім Божага благаслаўлення на будучыню. Мінска-магілёўскі касцёл пачынае пісаць новую старонку сваёй гісторыі. Даверым яго апецы Маці Божай Буслаўскай, галоўнае заступніцтва архідыацэзіі. Няхай тая, якая апякуецца нашым народам ужо больш за 400 гадоў і далей выпрошвае у свайго сына патрэбныя ласкі, каб ён сапраўды быў сакраментам паўсюднага збаўлення.
Вызначаныя людзі, калі ласка, якія будуць атрымоўваць узнагароды, граматы, мы збіраемся перад хорам. Тут ваше месца. Усе людзі з паасобных дыяцэзій, якія вызначаныя, калі ласка, перад хорам. Тут месца, добра, што з парасолькамі, малайцы. Your Eminence Cardinal Christoph, we are glad to see you in Budzlav in Belarus. This day is very unique and unusual for us because we've got a lot of guests, not only from Belarus, but from different countries of the world. And you are our most important guest. We waited for you. And our national sanctuary of the Mother of God in Budzlav occupies the central part in life of the Catholic Church of Belarus. We hope that you will be pleased with the atmosphere of our religious life, because God lives in the hearts of Belarusian people. Thank you so much for your visit. Z wielką radością na порозе Буцлаўскай святыні вітаем самага дастойнага пілігрыма. Пілігрыма, які прадстаўляе святога Айца. У гэтым мы бачым лучнасць святога Айца з намі падчас нашых сёлетніх малітваў, калі мы дзякуем Пану Богу за 25-годдзе адраджэння каталіцкага касцёла ў Беларусі. Еміненцыё, сэрдэчна вітаем у Буцлаве. Вызначаныя людзі з паасобных дыяцэзій, калі ласка, вашае месца на святой мшы перад хорам, бліжэй алтара.
Праз некалькі хвілін распачнецца ўрачыстая святая імша, таму калі ласка, знойдзем для сябе месца, узгадаем інтэнцыю, з якой хацелі бы маліцца ў часе гэтай святой імшы, даручаючы сваіх родных і блізкіх Божай міласэрнасці, перажываем надзвычайны год міласэрнасці. Няхай кожны з нас адчуе гэтую Божую падтрымку. Таму, калі ласка, запрашаю да актыўнага ўдзелу ў святой імшы. Нагадваю пра магчымасць споведзі. Споведь адбываецца за нашым палявым алтаром каля касцёла.
ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Супокой вам. Quiero Папи Римського на сьогоднішній урочистості, Ваші Ексцеленції, арцибіскупи і біскупи, глибоко поважані святарі, консекровані особи, представники державної влади, дипломатичних місій, дорогі брати і сестри, я ще раз вітаю вас усіх. Сьогодні в такий сонячний, гарячий день, але наша молитва так само сьогодні повинна бути гарячою, бо ми молимося разом з представником святого Отця Францишка. Вітаючи всіх вас особливим чином, вітаю вас, дорогі еміненції, спеціальний представник Папи Францишка. Ми вельми раді і вдячні Святому Отцю за те, що Він послав вас, відомого у католицькому костюлі теолога, відомого пастиря і відомого кардинала. Кардинала, який відомий не тільки в Австрії, не тільки у Європі, але в усьому світі. Кардинала, якого многі чекають і який так само з'являється старшиною Міжнародного конгресу Божої милосердності. В цей год Божої милосердності, тому, напевно, треба сказати, що це був Божий палець, Божий провід, що менавіто вас, Святий Отець, вибрав своїм представником на сьогоднішній урочистості. Я дякую вам за вчорашнє споткання з представниками державної влади, за те, що вчора ви відвідали кілька наших парафій, щоб ви побачили, як живе, як молиться народ наш білоруський, і особливо за уділ у вчорашній святої мші, коли так много народу було, коли ці процеси, величні процеси зі свічками, це море огня. Ну, напевно, це не дало для вас можливості много поспати, бо треба було спати вельми коротко, інтенсивно, ну, але що зробиш, сьогодні ми бачимо, що дякуючи Святому Духу і вашій енергії, ви повні надії і сподіваємося сьогодні так само на те, що ваше слово, яке ви промовите до нас, умацує нашу віру, надію і любов. Я ще раз щиро вас вітаю. Your Eminence, Special Envoy of the Holy Father Francis, to Butzlav celebrations, the celebration of the 25th anniversary of creation of Minsk-Mohilev Archdiocese and Minsk-Mohilev Metropolitan See, and also Minsk-Mohilev Province, ecclesiastical province in Belarus. You came as a special envoy of the Holy Father, and we are very grateful to the Holy Father, and we are very grateful to you for your presence here, for your very great interest to the life of the Catholic Church in Belarus. Yesterday you visited a lot of parishes, you met our people, and I do hope that your stay here in Belarus will be fruitful, first of all for the Catholic Church in Belarus, and I do hope also for the Catholic Church in Austria, and especially for Archdiocese of Vienna. Thank you very much. Особливо хочу привітати арцибіскупа Яна Ропу, який знаходиться зліва від кардинала, який приїхав з далекого Бухарешту, який сьогодні разом з нами. Він вже не перший раз у Білорусі, був у 2007 році і був так само тут у Буцлаві тоді в 2007 році, тепер другий раз приїжджає. Ми відаємо, що в Румунії так само католики терпіли вельми много, але сьогодні cieszyться свободою віровизнання, і він хоче так само разом з нами розділити цю свободу і плони цієї свободи. Вітаємо вас, Ваша Ексцеленція, і нехай добрий Бог благословить вам і вашому костьолу у Бухаресті і у Румунії. Eccellenza Reverendissima Arcivescovo di Bucarest, lei non per la prima volta in Bielorussia 2007, lei è stato a Minsk, lei è stato qui a Butzlav, benvenuto anche oggi in Bielorussia, anche a Butzlav.
che Dio benedica lei, che Dio benedica la Chiesa in Romania. Grazie. Особливо хочу привітати нашого найближчого сусіду. Ну, бо так ми кажемо, в Білорусі є 4 дієцези, це правда і так. Однак найближча столиця біскупська знаходиться, Адмінська, я маю на увазі, знаходиться не в Білорусі, а у Вільні. Тільки 180 кілометрів. Нас до кожної дієцези, столиці дієцези значно далей. Але вельми важно тое, што калісьці Буцлаў належаў да Віленскай архідыяцэзі, вельмі важна тое таксама, што арцыбіскуп Гінтарас Грушас учора менавіта святой імшой для моладзі распачаў гэтыя ўрачыстасці. А таксама вельмі важна тое, што бернардзінцы, якія тут працуюць ужо многа стагоддзяў, пабудавалі гэты касцёл, яны прыехалі сюды з Вільнюса. Гэта вельмі важна. Вітаем вас, ваша эксцэленцыя, жадаем усього найлепшага. Jūsu ekscelencija, Vilniaus arkivyskupė, širdingai sveikinu Jūs, dėkoju už Jūsų dalyvavimą mūsų iškilmėse, dėkoju už šias mišias, kurias Jūs laikėte vakar jaunimui. Šita žemė labai surišta su Vilniaus arkivyskupėje. Taip pat Jūsų pirmtakai dažnai atvažiuodavo čia į šitą sanktuarijų ir turbūt tokia taisyklė turi būti, kad Vilniaus vyskupai irgi čia lankosi ir tegul Dievas laimina Jūs, laimina Vilniaus arkivyskupija. Dėkoju. Od całego serca witaję wszystkich naszych białoruskich biskupów. Tak samo witaję czasowego powierzonego w sprawach apostolskiej nuncjatury, monsignora Маринка Анталовича. Нунції у нас нема, але нунцій вже призначений, незадовго приїде. І сьогодні ми почуємо так само його послання до всіх нас. І ще раз, щиро всіх вітаю представників державної влади, дякую їм за присутність. Костюл і держава, це костюл по релігії, політика, це різні речі, але вони так само служать для, це автономні одинки, але вони служать для чоловіка. І чоловік стоїть у центрі дзеяння, уваги як костюла, так і держави. І нехай добрий Бог усім вам благословить. Так само вітаю представників дипломатичних місій. Вельми важливо, що вони присутнічають на наших урочистостях, бо це свідчення їх віри. І ми повинні вчитися у многих з їх, бо ми так само повинні бути вірниками не тільки тут у Буцлаві, не тільки у Мінській катедрі, ці у Червоному костюлі, ці у Гродненській катедрі, ці у Пінській, ці у Вітебській, ці в інших санктуаріях, але так само бути вірниками у кожному місці, де ми знаходимося за межою, ці в нашій країні, в іншому місці. От молитви нема відпуску, і тому вельми важливо, що представники дипломатичних місій сьогодні присутнічають серед нас. Сердечно їх вітаю. I cordially greet representatives of diplomatic missions. Thank you very much for your presence. May Almighty God bless you and your respective countries. Thank you very much. Святий отец Францишек направил специальное послание для своего легата, для своего посланника, кардинала Кристофа Шомбарна, який узначалює эту святую імшу. І так само новий нунцій, який ще не приїхав, який 15 липня буде консекрований біскупом, прислав так само своє привітальне слово. Я попрошу біскупа Юрія Касабуцького тепер зачитати ці два послання. Нашему достойному брату, кардиналу Кристофу Шомберну, арцыбіскупу митрополиту Венскому. Митрополитальный Мінска-Магілёўскі касцёл лацінскага абраду, які наш папярэднік святы Ян Павел II заснаваў у 1991 годзе для забеспячэння духоўных патрэбаў вернікаў гэтага рэгіёна, з удзячнасцю святкуе 25-ю гадавіну свайго існавання. Для достойного брата Тадеуша Кандрусевича, руплівага біскупа вернікаў усіх касцёльных супольнасцяў архідыяцэзіі, згаданая падзея з'яўляецца перадусім духоўным падарожжам, якое супала з надзвычайным юбілеем міласэрнасці і якое трэба глыбока перажыць, верна ідучы за голасам Пана.
На працягу гэтага часу было зроблена вельмі многае, не толькі ў мітрапалітальным касцёле, але і ва ўсёй краіне, для таго, каб усе маглі славіць Божую веліч, а таксама атрымаць стымул для аднаўлення жыцця, аддана ізучы за святлом Хрыста. Узгаданы арцыбіскуп мітрапаліт, які таксама выконвае функцыю старшыні канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі, вельмі моцна прасіў, каб які-небудзь дастойны муж быў пасланы прадставіць нас на гэтых урачыстасцях і аказаць нашую пашану да ўмілаванай аўчары. Таму да цябе, дастойны наш брат, які кіруеш мітрапалітальным касцёлам у Вене і так шмат дапамагаеш касцёлу ў Беларусі, звяртаю нашу увагу і гэтым лістом прызначаю цябе сваім надзвычайным пасланнікам для цэлебрацыі урачыстага святкавання 25-й гадавіны заснавання Мінска-Магілёўскага мітрапалітальнага касцёла, якое адбудзецца ў нацыянальным санктуарыі Маці Божай Буцлаўскай 1 і 2 ліпеня. Прашу ад нашага імя цэлебраваць Еўхарыстыю, а таксама прывітаць арцыбіскупа мітрапаліта і іншых іерархаў, святароў, кансакраваных асобаў, свецкія ўлады і ўсіх вернікаў. Мы ведаем пра многія жудасныя моманты, якія перажылі хрысціяне ў Беларусі падчас камуністычнага рэжыму, але гэта спрычынілася да ўмацавання веры і сёння з'яўляецца добрым сведчаннем пра Хрыста і яго касцёл. Сярод гэтых людзей знаходзіўся яго эміненцыя кардынал Казімір Свёнтак, першы арцыбіскуп гэтай мітрапалітальнай сталіцы. Незломны абаронца веры, які пад пагрозай смерці абвяшчаў Хрыста і вёў вернікам шляхам Евангелля. Жадаем, каб усе вернікі Беларусі, успамінаючы розныя старонкі гісторыі мітрапалітальнага касцёла, захоўвалі Божыя запаведзі ў штодзённым жыцці, а таксама паказвалі прыгажосць хрысціянскага паклікання сваім прыкладам і словам. Такім чынам мы суправаджаем цябе, дастойны наш брат, у тваёй місіі выканання гэтага задання. Урэшце з радасцю ўдзяляем табе нашае апостальскае благаслаўленне, знак нашай добразычлівасці да цябе і небеснага дару. Перадай жа яго усім удзельнікам цэлебрацыі. Дадзена ў Ватыкане 1 чэрвеня 2016 года, у 4-й год нашага пантыфікату. Подпіс Папа Францішак. Прывітальнае слово яго экселенцыі арцыбіскупа доктара Габара Пінтера, тытулярнага біскупа Велебусто, апостальскага нунцыя ў Беларусі з нагоды 25-гадовага юбілею заснавання Мінска-Магілёўскай мітраполіі у нацыянальным санктуарыі Божай Маці ў Буцлаве 1-2 ліпеня 2016 года. Ваша эміненцыя, высокапаважаны спецыяльны пасланнік папы Францішка, дарагі кардынал Крыстоф Шонборн. Ваша экселенцыя, высокапаважаны старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі, арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч. Дарагія субраты ў біскупскім, святарскім і дыяканскім служэнні. Шаноўныя прадстаўнікі дзяржавы і краіны. Дарагія кансакраваныя асобы і семінарысты. Дарагія сем'і, дзеці і моладзь, мае браты і сёстры ў Хрысце. Для мяне, як новага апостальскага нунцыя ў Беларусі, гэта вялікая радасць звярнуцца да вас з прывітальным словам з нагоды юбілею 25-годдзя заснавання Мінска-Магілёўскай мітраполіі. Яшчэ больш цешуся з таго, што ў недалёкай будучыні змагу пазнаёміцца з вамі асабіста. Цяпер я знаходжуся на рэкалекцыях, падчас якіх духоўна рыхтуюся да біскупскага пасвячэння, якое адбудзецца 15 ліпеня ў катэдры ў горадзе Вац. Гэтыя дні духоўнай засяроджанасці даюць мне магчымасць добра падрыхтавацца да выканання місіі апостальскага нунцыя, прадстаўніка папы ў вашай краіне. Таму прашу вас маліцца таксама за мяне, каб я мог здзейсніць сваё служэнне ў вашай прыгожай краіне дзеля дабра каталіцкага касцёла і людзей. Гаўдіум эт спес, радасць і надзея, так гучыць мой біскупскі дэвіз. Пасля 25-гадоў існавання Мінска-Магілёўскай мітраполіі мы з радасцю і надзеяй глядзім на чвэрць стагоддзя новай гісторыі касцёла ў Беларусі.
Гэты юбілей сімвалізуе свой асаблівы рэнесанс каталіцкага касцёла і іерархіі ў Беларусі. Беларусь, альбо Белая Русь, як казалі раней, з 18 стагоддзя існавала як частка расійскай імперыі, каталіцкая вера, у якой умоўна асацыявалася з польскай элітай. Да рэвалюцыі 1905 годзе царская ўлада жорстка прыгнетала любую форму нацыянальна-культурнай аўтаноміі. Свабода рыма-каталіцкага касцёла і грэка-каталіцкай царквы прыцяснялася і абмяжоўвалася, асабліва цяжка пакутавалі ад гэтага грэка-каталіцкія вернікі. До 1875 года існавала толькі халмская дыятэзія, пакуль не была ліквідаваная царскім рэжымам. У 1918 годзе была заснаваная Беларуская Савецкая Сацыялістычная Рэспубліка. З 22 года Беларусь уваходзіла ў склад СССР і была акупавана нямецкім вермантам у 41-44 годах. І нарэшце ў 91 годзе Беларусь аднавіла свой суверэнітэт. За гэты дар незалежнасці мы хочам таксама падзякаваць сёння падчас гэтай прыгожай урачыстасці, якая робіць увогуле магчымай нашу сумесную радасную сустрэчу. Рыма-каталіцкі касцёл у Беларусі першапачаткова складаўся з заснаванай у 1783 годзе мітрапалітальнай сталіцы ў Магілёве і заснаванай у 1798 годзе мінскай дыяцэзіі. Тым не менш, кафедра магілёўскага арцыбіскупа была не ў Беларусі, а ў Санкт-Петербургу. Былі часы, калі каталіцкая іерархія была забаронена і дыяцэзіямі кіравалі біскупы з замежжа. Толькі ў 91 годзе, калі папа Ян Павел II адрадзіў структуры каталіцкага касцёла ў Беларусі, устанаўліваючы мінска-магілёўскую мітраполію, у склад якой увашлі заснаваныя з двух вышэйузгаданых касцёльных адзінак мінска-магілёўская архідыяцэзія, новаствораная гродзенская дыяцэзія і існуючая пінская, да якіх у 99 годзе была далучана віцебская, краіна атрымала ўласную каталіцкую іерархію. Якая вялікая веха гэта для такой высакароднай нацыі, для гэтага жывога касцёла. 13 красавіка 91 года папа прызначыў 76-гадовага монсеньора Казіміра Свёнтка, які з 89 года з'яўляўся генеральным вікарыем пінскай дыяцэзіі, першым мінска-магілёўскім арцыбіскупам. Падчас кансісторыі 26 лістапада 94 года ён атрымаў кардынальскую годнасць як першы са сваёй краіны. Кардынал Свёнтак – гэта поўнае цярпенне постаць гісторыі каталіцкага касцёла ў Беларусі. У 44 годзе, пасля адступлення нямецкіх войскаў, ён быў арыштаваны савецкімі ўладамі і асуджаны на 10 гадоў прымусовай працы. Пасля некалькіх месяцаў арышту ў Мінску ён правеў 2 гады ў сібірскім гулагу і трапіў у працоўны лагер у Варкуце. Толькі ў 54-м быў вызвалены і вярнуўся на душпастарскую працу ў Пінск. З 2007-га ардынарыем мінска-магілёўскай архідыяцэзіі з'яўляецца арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч, які адначасова з чэрвеня 2015 года з'яўляецца старшынёй канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі. На працягу апошніх 25 гадоў колькасць католікаў Беларусі значна павялічылася, што для ўсіх нас з'яўляецца яшчэ адной прычынай радасці. Таму, калі вы сёння сабраліся ў нацыянальным санктуарыі Божай Маці, каб з радасцю і надзеяй паглядзець на 25 гадоў падараванай Богам гісторыі мінска-магілёўскай мітраполіі, дзякаваць за іх, я прашу кожнага з вас асаблівым чынам маліцца за нашага святога айца Францішка, за ўсю нашу краіну Беларусь, аб шматлікіх і святых пакліканнях да святарства і манаскага жыцця, за шматлікія добрыя хрысціянскія сем'і. Маё прывітальнае слово жадаю завершыць малітвай святога айца Францішка, змешчанай у канцы яго новай постсінадальнай апостальскай адгартацыі пра любоў у сям'і Аморіс Летыцыя. Езус і Марія і Юзеф, у вас мы бачым чысціню сапраўднай любові, да вас звяртаемся мы, поўныя даверу. Святая сям'я з Назарэта зрабі таксама і нашыя сем'і месцамі шчырага яднання між сабою і супольнасцямі малітвы, сапраўднымі школамі Евангелій, маленькімі хатнімі касцёламі. Святая сям'я з Назарэта, дай нам усім зразумець, якой святой і недатыкальнай з'яўляецца сям'я і якой прыгажосцю валодае ў Божым плане. Езус, Марія, Юзеф, пачуйце і выслухайце нашыя малітвы. Амен. Будь праслаўлены Езус Христус навекі.
Pjera prosim Boha za najše grahe, kap godna sklaši najvješćenju a vjaru. Spavidaju se. Miseriator nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Oremos. Concede misericors Deus, fragilitate nostri, presidium, ut qui sancte Dei genetricis memoriam agimus, intercessionis eius auxilio, a nostris iniquitatibus resurgamus, per Dominum nostrum Iesum Christum, Filium Tuum, qui tecum vivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti, Deus per omnia saecula saeculorum.
Читание книги пророка Сафонии. Радуйся, дочка Сиона, трыумфуй, Израиль. Весяліся і радуйся ад усяго сэрца, дачка Єрусалема. Адмяніў Пан прысуд над табою, прагнаў ворага твайго. Пан, кароль Ізраіля, пасярод цябе, ужо больш не ўбачыш зла. У той дзень скажуць Єрусалему: не бойся, і Сіёну, няхай жа не слабнуць рукі твае. Пан Бог твой сярод цябе, магутны Ён збавіць. Будзе вельмі радавацца табе, узрушаны ў любові сваёй. Будзе цешыцца табою ў весялосці, як у святочны дзень. Я забяру ад цябе нядолю, каб не было больш на табе сораму. Гэта Слово Божие. Читання послання святого апостола Павла до римлянаў. Браты, любоў некрывадушная, майце ненавість до зла, гарніцеся до добра, любіце адзін аднаго братняю любоўю, апярэджвайце адзін аднаго у ветлівасці, у руплівасці не слабніце, духом палымнейце, служыце Пану. Цешцеся надеей, ва ўціску будьте цярплівыя, у малітве трывалыя, у патрэбах святых бярыце ўдзел, дбайце пра гасціннасць, благаслаўляйце тых, хто пераследуе вас, благаслаўляйце, а не праклінайце, радуйцеся з тымі, хто радуецца, плачце з тымі, хто плача. Будьце аднамысныя паміж сабою, не мудруйце празмерна, але наследуйце пакорных. Гэта Слово Божие.
Читання святого Євангелія поводле Луки. Сабраўшыся, Марыя ў тыя дні паспяшалася ў горную краіну, у горад Юды, і ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Калі Альжбета пачула прывітанне Марыі, узварухнулася дзіцятка ва ўлонні яе, і напоўнілася Альжбета Духам Святым. І ўсклікнула моцным голасам і сказала: «Благословленная тымі жанчынамі, і благословлены плод улоння Твайго. І адкуль мне гэта, што маці Пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання Твайго загучаў у вушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлонні маім. І шчаслівая тая, якая поверыла, што споўніцца сказанае ёй Панам». І сказала Марыя: «Велічае душа моя Пана, і ўзрадаваўся дух мой у Богу маім збаўцы, бо ўзглянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутны, а імя Яго святое, і міласэрнасць Яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто Яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівае сэрцам, скінуў магутных з трону і ўзвысіў пакорных, добром голодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі». І прабыла Марыя ў Альжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў дом свой. Гэта слово Пана. Pochwalen Bóg Pan Jesus Christus. Bratria и Schostri, ich muss mich entschuldigen, dass ich die schöne bielorussische Sprache nicht beherrsche. Я хочу, каб вы мяне прабачылі, што не магу размаўляць на вашай прыгожай беларускай мове. Aber ich danke Pater Viktor für die Übersetzung. Таму я дзякую ксяндзу Віктору за тлумачэнне маіх слоў. Exzellenz, verehrter lieber Metropolit, Эксцэленцыя, глыбока паважаны арцыбіскуп Тадеуш мітрапаліт, liebe Mitbrüder im bischöflichen, priesterlichen, diakonalen Dienst, liebe geistliche Schwestern. дарагія сабраты ў біскупстве, святарстве, д'яканскім служэнню, дарагія кансекраваныя асобы. Ich möchte mit Ihnen 3 Worte des heutigen Evangeliums kurz betrachten. Я хацеў бы разам з вами звярнуць вашу увагу на 3 элементы сённяшняга Божага Слова. Das erste Wort ist: Maria und Elisabeth begrüßen sich. Першы элемент гэта тое, што маці Марыя і святая Эльжбета прывіталі адзін аднаго. Das zweite Wort ist das Wort der
heiligen Elisabeth, wie kommt es, dass die Mutter meines Herrn zu mir kommt? Другі элемент гэта словы святой Эльжбеты, якая сказала: "І адкуль мне гэта, што маці пана майго прыйшла да мяне?" Und das dritte Wort ist: Selig bist du, weil du geglaubt hast. І трэці элемент: шчаслівыя тыя, хто паверыў, што было сказана панам. Und ich werde versuchen, kurz zu sein. І я паспрабую вельмі коротка разам з вамі паразважаць над гэтымі трымя элементамі. Weil wir im Jahr der Barmherzigkeit sind und deshalb auch barmherzig sein müssen. Таму што мы перажываем надзвычайны год Божай міласэрнасці, і таму павінны быць адзін да аднаго таксама міласэрнымі. Elisabeth und Maria begrüßen sich. Святая Альжбета і Марыя прывіталі адно аднаго. Zwei schwangere Frauen umarmen sich. Две жанчыны, якія чакаюць патомства, абдымаюць адно аднаго. Beide haben ein Kind unter dem Herzen. Кожная з іх носіць дзіця пад сваім сэрцам. Und mein erster Gedanke ist heute, allen Müttern, die hier sind, zu danken. І таму моя першая думка, я хацеў бы ад шчырага сэрца падзякаваць усім маці, якія знаходзяцца тут на гэтай святой імшы. Wir alle sind einmal unter dem Herzen unserer Mutter gewesen. Кожны з нас калісьці знаходзіўся таксама пад сэрцам сваёй маці. Was für ein wunderbares Geheimnis ist es, dass wir alle eine Mutter haben. Якая прыгожая гэта таямніца, што кожны з нас мае сваю уласную маці. Ich bin glücklich, dass meine Mutter noch lebt. Sie ist 96 Jahre alt. Я таксама вельмі шчаслівы, што моя маці яшчэ жыве, якая мае 96 год. Und wir bleiben immer Kinder unserer Mutter. І мы заўсёды застаёмся дзецьмі сваёй маці. Und wir danken unseren Müttern für alles, was sie uns gegeben haben. І мы дзякуем нашым маці за ўсё тое, што яны нам даюць. Also bitte ich heute alle einen Applaus allen Müttern zu geben, die hier sind. Таму запрашаю ўсіх вас даць моцны аплаус для ўсіх маці, якія знаходзяцца тут сярод нас разам з намі. Es begegnen einander zwei Mütter. Спотыкаюцца две маці. Maria und Elisabeth. Марыя і святая Альжбета. Maria und Elisabeth sind verwandt. Марыя і святая Альжбета, яны сваячкі. Sie sind Cousinen. Verwandt. Ja, двоюродные сестры, да, пробачте. Das Wunderbare ist, dass wir Familien haben. Найпрыгажэйшае пры гэтым усім ёсць тое, што мы маем таксама сям'ю. Nicht nur eine Mutter und einen Vater, vielleicht auch Brüder und Schwestern. Не толькі, што мы маем маці, бацьку, братоў, сясцёр. Aber wir haben auch Babuschki. Мы маем таксама бабуль наших дарагіх. Wir haben Großväter, Onkel, Tanten, Cousins, Cousinen. Дзядуляў і гэтак далей. Was ist das etwas Wunderbares, die Familie? І паглядзіце, што такое прыгожае, вось мець сям'ю. Што такое сям'я? 2 Jahre lang sind wir jetzt mit Papst Franziskus unterwegs in den Synoden, über die Familie zu sprechen. На працягу 2 апошніх гадоў мы разам з папам Францішкам як бы знаходзімся ўвесь час у шляху па розных сінодах, дзе мы разважаем пра сям'ю. Und wir geben als Kirche, als Christen ein starkes Zeugnis. Wir glauben an die Kraft der Familie. І ми ўсе, як касцёл, і кожны з нас даём моцнае сведчанне аб тым, што мы моцна верым у сям'ю.
Die totalitären Regime wollten die Familie zerstören. Тоталітарні режими мали намір знищити сім'ю. Die Ideologien wollen die Familie zerstören. Ідеологія жадала так само знищити сім'ю. Aber wir vertrauen auf das Werk Gottes durch die Familie. Але ми сподіваємося справі Божої праз сім'ю. Ich bin selber ein Flüchtlingskind. Я так само з'являюся сином біженців. Meine Mutter musste mit mir und meinem Bruder flüchten. Моя мама разом з моїм братом так само повинні були покинути свою айчину. Ich war 9 Monate alt. Я тоді мав 9 місяців, мені було тоді 9 місяців. Und wohin sind wir geflüchtet? І куди ми утікали? Dort, wo die nächsten Verwandten waren. Ми утікали, справді, до наших свояків. Weil die Familie zusammenhält. Тому що сім'я повинна триматися разом. Und deshalb bekennen wir uns zur Kraft, zur Heiligkeit der Familie. І тому ми моцно сподіваємося на силу і моц сім'ї. Das zweite Wort ist, Другий елемент. ich bin schon beim zweiten Punkt. Бачите, я вже другий елемент взяв, так що скоро. Das zweite Wort ist, wie kommt es, dass die Mutter meines Herrn zu mir kommt? Другий элемент – это откуль мне это, что маці пана моего пришла до меня. Elisabeth ist erstaunt, ist verwundert, dass Maria zu ihr kommt. Святая Эльжбета здивленная, что Мария приходит до ее. Denn sie spürt in ihrem Schoß, in ihrem Herzen, dass Maria ein besonderes Kind bringt. Тому що я відчуваю у своїм серці, що Марія, приходячи до її, приносить особливе дитя під своїм серцем. Elisabeth spürt, dass mit Maria Christus zu ihr kommt. Святая Эльжбета відчуває, що разом з Марією до її приходить Єсус. Heute darf ich mit Ihnen hier in diesem wunderbaren Marienheiligtum danken, dass Maria auch zu uns kommt. І сьогодні я разом з вами у гэтым пригожым місці маю магчымасць дзякаваць усемагутнаму Богу, што Марія таксама прыходзіць з Христом і да нас. Sie ist in dieses Land gekommen, zu diesen Menschen. Яна прыйшла ў гэтую краіну, да гэтых людзей. Sie möchte auch zu uns kommen, in unsere Familien. Яна таксама жадае прыйсці да нас, у нашыя сем'і. Und wir alle können sagen, wer bin ich, dass die Mutter meines Herrn zu mir kommt. І кожны з нас таксама за святой Эльжбетай можа сказаць, і адкуль мне гэта, што маці майго пана прыходзіць да мяне. Ich bin sicher, dass Sie in allen Ihren Häusern ein Bild der Mutter Gottes haben. І я ўпэўнены, што ў кожным доме, у кожнай сям'і вы маеце абраз Маці Божай. Maria möchte zu uns kommen. Марія жадае прыйсці да кожнага з нас. Und ich muss Ihnen eine schöne Geschichte erzählen. І я жадаю расказаць вам, распавесці прыгожую гісторыю. Wir haben in Österreich die Tradition der Wandermutter Gottes. Мы маем такую у Аўстрыі традыцыю прыгожую, калі Маці Божая вандруе, скажем, 4000 Statuen der Mutter Gottes wandern durch ganz Österreich. 4000 фігур Маці Божай вандрують по всій Австрії. Immer 14 Tage bleiben sie in einem Haus und dann gehen sie weiter in das nächste Haus. І кожне застаються у кожному домі по 14 днів і йдуть до наступного, від сім'ї до сім'ї. Einmal kam die Mutter Gottes Statue zu einer sehr armen Familie. І ось однойчі така одна статуя так само завітала у дом одної вельми бідної сім'ї. Sie hatten nur eine kleine Wohnung, winzig kleine Wohnung. Вони мали вельми маленьке таке помешкання. Und alles war voll, es war kein Platz in dieser Wohnung. І все було, напевно, заставлено іншими предметами у гэтым помешканні, що навокруг не було більше місця.
aber sie haben dann die Mutter Gottes Statue auf den Kühlschrank gestellt. І яны поставили фігуру Маці Божої на холодильник. Der Mann in dieser Familie hat viel getrunken, Alkoholproblem. Бацька гэтай сям'і меў праблемы з алкаголем, піў вельмі шмат. Nach 14 Tagen kam die Женщина, seine Frau, zu dem Priester und hat gesagt, es ist ein Wunder passiert, mein Mann trinkt nicht mehr. І пасля 2 тыдняў прыйшла жонка вось гэтага чалавека і распавядала, што адбыўся цуд, бо мой муж больш не п'е. Der Priester hat den Mann gefragt, was ist passiert, warum trinkst du nicht mehr? Святар, канешне, хацеў ведаць, што адбылося, чаму вось гэты чалавек адразу так перастаў піць. Und er hat geantwortet, schauen Sie, immer wenn ich den Kühlschrank aufmachen wollte und ein Pivo oder einen Wodka herausnehmen wollte, кожны раз, калі я падыходзіў да халадзільніка і адчыняў дверцу, каб узяць адтуда холоднае піва альбо водку, da stand die Mutter Gottes Statue auf dem Kühlschrank. А там стаяла статуя Маці Божай, фігура Маці Божай на халадзільніку. Und ich habe mich vor ihr geschämt. І мне было настолькі не па сабе перад Маці Божай, Und so habe ich nicht getrunken. што я кожны раз адыходзіў, не беручы алкаголь. Eine kleine Geschichte, um zu sagen, die Mutter Gottes möchte zu uns kommen. Проста гісторыя, якая хоча перадаць кожнаму з нас, што Маці Божая жадае прыйсці да кожнага з нас у нашыя сем'і. Mitten in unser Leben, mitten in unsere Familie. Прыйсці да нас у нашае уласнае прыватнае жыццё, прыйсці да нашых сем'яў. Und das dritte Wort. І трэці элемент. Selig bist du, die du geglaubt hast. Шчаслівыя, якія паверылі. Alle verdanken wir der Mutter Gottes ihren Sohn Jesus Christus, weil sie geglaubt hat. Мы, дзякуючы таму, што Маці Божая паверыла, мы маем яе сына. Ihr Glaube hat uns Christus geschenkt. Яе моцная вера падаравала нам Христа. Und deshalb dürfen wir unseren Glauben hineinlegen in den Glauben Mariens. І таму мы маем прыгожую магчымасць нашу веру аддаць цалкам у веру Маці Божай. Oft haben wir nur einen kleinen Glauben, маленька вера. Вельмі часта наша вера вельмі маленькая. Aber Maria hat einen großen Glauben. Але Маці Божая мае моцную веру. Und wenn ich in Not bin und wenn es mir schwerfällt zu glauben, dann kann ich mit ihrem Glauben glauben. І калі мне цяжка, калі я перажываю цяжкасці ў сваім жыцці, са сваей слабой верай я магу разам з моцнай верай Марыі звяртацца да Хрыста. Und deshalb möchte ich zum Schluss Ihnen allen danken. І таму, завяршаючы, я хацеў бы падзякаваць кожнаму з вас. Ich habe gelesen, dass Ihr Heiligtum den Kommunismus, den Nationalsozialismus, den Krieg überlebt hat, überdauert hat. Я чытаў, што ваша нацыянальная святыня тут у Буцлаве перажыла і нацыянальных сацыялістаў, перажыла і камуністаў. Der Glaube ist stärker gewesen. Вера была мацнейшая. Und heute darf ich Zeuge Ihres Glaubens sein. І я сёння маю прыгожую магчымасць быць сведкам вашай моцнай веры. Und deshalb können wir auch sagen, selig ein Land, das glaubt. І таму мы ўсе разам можам сказаць, што шчаслівая краіна, якая паверыла. Selig eine Familie, die glaubt. Шчаслівая тая фамілія, тая сям'я, якая паверыла. Selig jeder einzelne von uns, der glaubt. Шчаслівы кожны з нас, хто паверыў.
Glauben was? Was glauben? Вірить у кого? Dass Gott das verwirklicht, was er uns versprochen hat. Вірить у што? У тое, што Бог нам абяцаў, што гэта і здзейсніцца. Maria hat geglaubt, dass Gott verwirklicht, was der Engel ihr gesagt hat. Марыя моцна верыла ў тое, што збудуцца тыя словы, якія яна атрымала ад анёла. So wünsche ich Ihnen allen, dass Maria ihren Glauben trägt, ihren Glauben stärkt und ihren Glauben bis zum Ende treu hält. Я жадаю кожнаму з вас, каб Найсвяцейшая Маці вашу веру несла ў цяжкія часы, каб яна вашу веру узмацняла і каб заўсёды была для вашай веры моцнай апорай. Pochwalen gut Pan Jesus Christus. Amen. Вера в единого Бога. Przez zastupnictwo Najświętejszej Panny Marii Bucławskiej uzniesiemy do naszego Ojca u niebie nasze pokorne prośby. We pray for Pope Francis, that he may be blessed with health, the support of all the Church, and the courage to proclaim the Gospel in its fullness. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Адзначаючы 25годдзе аднаўлення каталіцкіх структур у Беларусі, пра заступніцтва Багародзіцы просім, Божа, прабач нам нашы грахі і благаславі наш касцёл, каб ён быў моцны Божай ласкай і на евангельскіх каштоўнасцяў будаваў будучыню. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за руководящих государствами, дабы они уважали достоинство всех людей и заботились о нуждающихся. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу бацькаўшчыну Беларусь, каб у ёй панавала супакой і згода. Няхай яе жыхары ўсё больш прагнуць духоўных дабротаў і ахвотна служаць бліжнім у любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просьмо Бога к
który dał koronę chwały Maryi, aby zmarli razem ze wszystkimi świętymi radowali się w niebie, wsparcie orędownictwem tej, która módli się za nami w godzinie naszej śmierci. Ciebie prosim. Молімся за нас, присутних каля алтара Пана, каб ми заўсёды былі верныя Богу. Цябе просім. Боже, выслухай наши молитвы и учини, каб мы праз заступніцтва беззаганнай Марии умели своим жыццём удзельнічаць у Твоим спрадвечным плане збаўлення. Праз Христа, Пана нашага. Цяпер распачынаецца працэсія з дарамі. Да алтара падыходзяць Андрэй і Святлана, муж і жонка, якія на працягу 7 гадоў маліліся аб нараджэнні дзіцяці. Падчас пілігрымкі ў Буцлаў гэтая сям'я выпрасіла дар новага жыцця, і сёння ў благаслаўлёным чаканні набліжаецца да алтара з кошыкам лясных ягад і вянком палявых кветак. Ягады і кветкі – знак удзячнасці пілігрымаў за ўсё тое, чым Бог іх адорвае, прыгажосцю і багаццем прыроды, дарам жыцця і веры. Прыносім да алтара мёд у дзежцы і мёд у сотах, дар для Пана Бога і падарунак для папы Францішка ад нашай краіны з сённяшняга свята. Мёд – гэта плён вялікай працы маленькай пчалы, якая ў супольнасці здольная да вялікіх рэчаў. Таксама і кожны вернік у касцёльнай супольнасці разам з братамі і сёстрамі ў Хрысце здольны да вялікіх перамог і прынясення багатага плёну для сваёй краіны і свету. Кніга запісаў хросту парафіі ў Буцлаве. Гэту кнігу наноў завялі на пачатку 90-х гадоў, калі аднаўляліся структуры каталіцкага касцёла ў Беларусі. Праз хрост мы ўваходзім у касцёл, у якім мы знаходзім усё неабходнае для нашага адраджэння і збаўлення. Хлеб, віно і вада. Тое, без чаго не адбудзецца цуд перамянення ў цела і кроў Хрыста. Эўхарыстыя ж гэта тое, без прыняцця чаго не адбудзецца перамяненне нашага чалавечага сэрца. Мария, Мария,
malicie brati a sostri, kap maju i vašuju a vjaru prinjau Bohu Ajciec us je mahutni. Genetricis Filii tui memoriam venerantes quesumus Domini, ut sacrificii huius oblatio nos med ipsos gratia tua lagiente tibi perficiat munus aeternum per Christum Dominum nostrum. Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et justum est equum et salutare in omnium sanctorum provectu te mirabilem confiteri, et potissimum beate Virginis Mariae memoriam recolentes clementiam tuam ipsius gratum magnificare preconio. Vere namque in omnes terre fines magna fecisti, ac tuam in saecula prorogasti misericordiae largitatem, cum ancille tue humilitatem aspiciens per eam dedisti humane salutis auctorem, filium tuum, Iesum Christum, Dominum nostrum, per quem majestatem tuam adorat exercitus angelorum, ante conspectum tuum in eternitate letantium, cum quibus et nostras voces, ut admitte iubeas deprecamur, socia exultatione dicentes. Vere, sanctus est Domine, fons omnis sanctitatis. Ec ergo dona quesumus tui rores, spiritus rore sanctificat, ut nobis corpus et sanguis fiant Domini nostri Iesu Christi. Qui cum passioni voluntarie traderetur, accepit panem, et gratias agens fregit, deditque discipuli suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo postquam cenatum est, accipiens et calicem, iterum gratias agens, dedit discipuli suis dicens, accipite et bibite ex eo omnes.
hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Et великая таинства веры. Вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в хвале. Memores igitur mortis et resurrectionis eius, tibi Domine panem vitae et calicem salutis oferimus. Gratias agentes, quia nos dignos habuisti, a stare coramte, et tibi ministrare. Et supplices deprecamur, ut corporis et sanguinis Christi participes, a Spiritu Sancto congregemur in unum. Recordare, Domine, Ecclesia Tua et tota orbe diffuse, ut eam in caritate perficias, uno cum Papa nostro Francisco, et Episcopo nostro, Cardinale Christoph, et universo clero. Memento etiam fratrum nostrorum, qui in spe resurrectionis dormierunt, omniumque in tua miseratione defunctorum, et eos in lumen vultus tui admitte. Omnium nostrum quesumus miserere, ut cum beata Dei genitrice Virgine Maria, cum Sancto Iosef suo sposo, cum sanctis apostolis et omnibus sanctis, qui tibi a seculo plaquierunt, eterne vitae mereamur esse consortes, et te laudemus et glorificemus per Filium Tuum Iesum Christum. Per ipsum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Molimся da Aica niabies naha, jak nas naučiu Jesus Christus. Quesumus Domini ab omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tua adiuti, et a peccatos imus semper liberi, et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem, et adventum Salvatoris nostri Iesu Christi.
Domine Iesu Christe, quid existi apostolis tuis, pacem do vobis, pacem meam, relinquo vobis. Ne respicias peccata nostra, sed fidem ecclesiae tue, eamque, secundum voluntatem tuam, pacificare et coadunare digneris, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Передайте ближнему знак супокою. Vos baranak Boží, vos toj do vjare na sobie grahi svijetu. Blahoslavlonja Bakalikajana na vječeru Jahonoju. Рихтуємося до прийняття Святої Комунії. Служба парадку зробить проходи. У парку комунія буде уділятися уздовж дорожок. Кай ласка, складіть руки, каб святар бачив, що ви підрихтовані до прийняття Святої Комунії. Прославляй
redemptionis aeterne participes effecti, quesumus Domine, ut qui genetricis Filii Tui memoriam agimus, et de gratiae Tue plenitudine gloriemur, et salvationis continuum sensiamus augmentum, per Christum Dominum nostrum. Коли ми уважливо слухали слово Святого Отця, послання до Його еміненції кардинала Кріштофа Шомберна, Святий Отець попросив від Його ім'я поблагословити усіх вірників. Для этого тепер трохи інший порядок буде, ніж завжди. Ksiądz кардинал уділить від ім'я Святого Отця тепер благословення, з яким зв'язаний так само повний відпуст. Після цього будуть промови і потім тільки процесії. Для цього прошу усіх зостатися, щоб ще потім отримати благословення Найсвятейшим сакраментом. Your Eminence, I ask you to bless the congregation as the Holy Father Francis asked you to do, and to bless this congregation, all these people, in the name of the Holy Father Francis. Dominus vobiscum. Sit nomen Domini benedictum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Со словами привітання звернеться до нас намеснік уповноваженого по справах релігії і національностей Аліна Івановна Радченко. Ваша Эминенция, уважаемый кардинал Кристоф Шонберг, архиепископ Вены, Ваша Эксцелленция, уважаемый митрополит Тадеуш Кондрусевич, уважаемые участники торжественных мероприятий, разрешите от имени уполномоченного по делам религии и национальности сердечно поздравить вас по случаю 25-летия основания Минско-Могилевской архиепархии. Возрождение лучших духовных традиций белорусского народа тесно связано с сохранением и восстановлением христианских святынь. Юбилейные торжества проходят весьма символично в дни празднования наиболее почитаемой католическими верующими Беларуси иконы Матери Божьей Буцловской. И это позволяет соприкоснуться со святынями глубокой истории, почувствовать значимость связи поколений, традиций веры и ощутить духовное единство народа. Римско-католическая церковь вносит достойный вклад в формирование традиционных христианских ценностей, прививает людям знания о добре, верности и справедливости, о любви и милосердии. Она призывает следовать гражданскому долгу, потому что все мы в ответе за наше общее будущее. Церковь занимает активную позицию в межконфессиональном диалоге. И в этом, Ваша Эксцелленция, уважаемый митрополит Тадеуш Кондрусевич, большая ваша заслуга как руководителя архиепархии.
Сегодняшний праздник, в котором принимает участие папский легат, уважаемый кардинал Кристоф Шонборн, архиепископ Вены, яркое свидетельство того, что это важное событие религиозной жизни Беларуси. И пусть рождающие светлые образы икона Матери Божией Буцлавской, как и изображенный на ней плод граната, многозначный символ вечной жизни, устремляет людей к осмыслению великих ценностей любви и прощения, напоминает о надежде и радости евангельских событий, объединяет всех верующих в верности традициям христианства. Хочу выразить всем участникам торжеств самые теплые и искренние пожелания мира, благополучия, осуществления всех благих замыслов и приобщения к вековым общечеловеческим ценностям. Пусть наши национальные святыни объединяют всех нас для построения процветающей, исполненной высокой духовности и согласия Беларуси. Благодарю. Прамовай звернецца старшыня Мінскага абласнога савета дэпутатаў Лепніцкі Іван Эдуардович. Ваша Эминенция, Ваша Экселленция, уважаемые прихожане, пилигримы, гости, мне оказана большая честь приветствовать вас от имени областного совета депутатов, от областного исполнительного комитета, от губернатора области Семена Борисовича Шапира на прекрасном уголке Минщине, на намоленной Буцлавской земле. Первые дни июля – это праздничные для нас дни. Дни, когда мы отвечаем освобождение от войны, дни, когда мы приобрели независимость. И еще очень прекрасный есть праздник, престольный праздник в честь чудотворной иконы Матери Божией Буцлавской, когда собирается практически большая часть нашего населения здесь. За четырехвековой период времени святая икона объяла собой духовные судьбы наших предков и жизни современников. Костел Успения Пресвятой Девы Марии – уникальный памятник истории и культуры, который стал местом духовного общения людей, стремящихся жить в духе любви и братства. Несмотря на исторические перипетии, всегда шли сюда со своей радостью, заботами и печалями. Здесь находили поддержку и понимание. Большая заслуга в духовном возрождении святыни принадлежит Минско-Могилевской архиепархии, инициативе прихожан и местным властям. Праздничные мероприятия посвящены серебряному юбилею, 25-летию создания Минско-Могилевской архиепархии Римско-католической церкви в Республике Беларусь. Ваша Экселленция, примите искренние слова поздравления с этой знаменательной датой. За четверть века архиепархия внесла весомый вклад в духовное возрождение нашего общества, просвещение и нравственное воспитание подрастающего поколения, в укрепление дружбы и взаимопонимания между людьми разных национальностей и вероисповеданий. Желаю вам новых свершений во всех начинаниях, неугасимой энергии для долгого служения на благо нашего Отечества. Глубоко уверен в том, что в будущем величие значимости национального санктуария Матери Божией Буцлавской поможет каждому обрести храм своей души, привлечет огромное количество паломников, туристов, гостей в самую миролюбивую страну Беларусь. Примите от руководства Минской области поздравительный адрес и
наилучшие пожелания. Ваша Эминенция, ваш визит в Беларусь примечателен и символичен, потому что католики в Беларуси являются второй по численности конфессией, и мы заинтересованы, чтобы межконфессиональный мир, стабильность и гармония всегда существовали в нашем обществе. И важность этого еще раз подтвердила встреча в мае этого года на благодатной и священной земле Ватикана нашего президента Александра Григорьевича Лукашенко с папой римским Франциском, на которой понтифик был приглашен посетить Беларусь и встретиться с миллионами паломников, нашим населением. Мы, прихожане, народ Беларуси, выражаем большую надежду на то, что визит Папы Римского в Беларусь придаст еще большую динамику нашим церковно-государственным отношениям. Примите в знак хлебосольности, доброжелательности к гостям. Наши мастеровые здесь символ хлебосольности сделали. Примите от нас этот подарок. Вы очень красиво сказали про семью каждого личности и белорусов. Мы, руководство Минской области и наше население области, преподносим вам в подарок еще такую дар нашей земли, белорусской льняное покрывало на стол, чтобы стол всегда был у вас богатый, в вашей семье было такое же тепло, и чтобы всегда были хорошие друзья. Искренне желаю всем крепкого здоровья, счастья, благополучия, духовного и материального богатства, мира и любви. Ад ім'я митрополита Паула, митрополита Мінськага і Заслаўскага, промовить протоиерей Александр Шимбалев. Ваша Эминенция, Ваши Экселленции, дорогие браты и сестры, дорогие айцы, дозвольте передать вам самые шчырыя і сардэчныя віншаванні з нагоды свята ад митрополита Мінскага і Заслаўскага Паўла, ад усёй беларускай праваслаўнай царквы. Сёння на радасным свяце ў гэтым санктуарыі Буцлаўскай іконы Божай Маці мы пачулі з вамі словы Евангелия. Сустрэліся две жанчыны, якія насілі дзяцей пад сэрцам. І жанчыны гэтыя з вялікай радасцю прыйшлі адна да другой. І нават дзеці, якія пад сэрцам былі, яны таксама ўзыграліся радасцямі. Вось гэтая радасць, это ёсць прыклад наших узаемаадносін. І мы павінны, як нам і кажа святое сямейства, мы павінны радавацца адзін аднаму, калі бачым друг друга. Мы павінны гэтую вялікую духоўную радасць і несці ў свет. І жадаем вам жыць у гэтай радасці, і свет Христоў, каб быў сярод нас,
і распаўсюджваўся ва ўсім свеце. Са святам! Канферэнцыя каталіцкіх біскупаў Беларусі пастанавіла узнагародзіць граматай з нагоды 25годдзя заснавання Мінска-Магілёўскай мітраполіі. З кожнай дыяцэзіі быў прадстаўлены адзін святар, адна законная сястра і 3 свецкіх людзей, якія зараз з рук кардынала Крыштафа атрымаюць памятныя граматы удзячнасці. Ганаровая грамата з нагоды юбілею 25годдзя заснавання Мінска-Магілёўскай мітраполіі узнагароджваецца айцец Казімірас Міндаўгас Жыліс за вялікі асабісты ўклад у станаўленні і развіццё рыма-каталіцкага касцёла ў Беларусі. Гродзенская дыяцэзія. Сястра Стэла за вялікі ўклад у станаўленні і развіццё каталіцкага касцёла ў Беларусі. Чэслаў і Тэрэса Шанціла. Юрий и Людмила Гапоник. Валерий и Мария Этоль. Витебская дыяцэзія. Ксёндз прэлат Францішак Кісель. Прадстаўнік са святароў Віцебскай дыяцэзіі прыме ўзнагароду. Сястра Рэгіна Апанчонак. Інна Сапун. Людмила Ярмолова, пробачте. Александр Орлянкович. Пінская дыяцэзія. Ксёндз Анджей Мажец. Сястра Ядвіга Шчучко. Александр и Святлана Квяткоўскія. Александр и Мария Фяткович.
Ігор і Ірина Новак. Греко-католицкая церква в Беларуси. Отец Андрей Обламейко. Светлана Конопатская. Антонина Залесская. Инесса Гришан. Юрий Юрков. Минско-Могилевская архидиоцезия. Ксенз-декан Владислав Завальнюк. Сестра Чеслава Новицкая. Людмила Гурулева. Ирина Шлякова. Вольга Степанкович. Владимир Неудах. Галоўны арганіст Беларусі. Олег Глекаў, супрацоўнік выдавецтва «Про Христо». Кусташ, санктуария Маті Божией Буцлаўскай, отец Виктор Бурлака. Калі ласка, паслухаем коротенькие тэхнічныя аб'явы. Фармуецца працэсія. Хто не паспеў прыступіць да святой камуніі, гэта можна будзе зрабіць пасля святой імшы у базыліцы. З 8 по 14 жніўня у Івянцы адбудзецца музычная майстэрня. Можна ўжо складаць дакументы на паступленне у тэалагічныя каледжы ў Мінску і Баранавічах. Моладзь, не бойцеся адказаць Богу так на яго пакліканне. Таксама можна скласці дакументы у Гродзенскую и пинские семинарии. Заканчивается урочистость, праз некалькі хвілін распачнецца працэсія, і зараз со словамі удзячнасці да нас звернецца наш митрополит Тадеуш Кондрусевич. Дорогие братья и сестры, удельники, вчерашней и сегодняшней урочистости, сёлетней, треба сказать, урочистости, завершаються эти урочистості, треба подякувати. Найперш дякуємо Богу і за добру погоду, може трохи гарячовато було, однак наші молитви були так само вельми гарячими, і тому повинні ми дякувати Богу.
Подяка святому отцу Францішку, який пам'ятає нас, який, посилаючи свого представника, гэтым самим уганоровує не тільки костьол, але й нашу родину. Особлива подяка його еміненції ксензу кардиналу Крzysztofu Шонбарну. Вчора ми з ним розпочали гэтую вандроўку по Беларусі полова 10-й і завершили сёння о 3-й гадзіне уночі. Для гэтага, ну раніцай о 3-й гадзіне, для гэта, ведаеце, трэба мець таксама моцнае здароўе, але ён паказаўся гэтым такім добрым спартоўцам, трэба сказаць, доўгадыстанцоўцам, вытрымаў і сёння правёў гэтую святую імшу, і ад яго, з яго рук мы атрымалі благословленне папы. Thank you very much, Your Eminence, for your presence, for your kind words, for your attention to the Catholic Church in Belarus. Please tell the Holy Father that the Catholic Church in Belarus is alive, that the Catholic Church in Belarus is still waiting for the Holy Father, and he will be accepted here with very warm prayer and very, very warm and loudly applause. Дякуємо так само апостольському нунцію, арцибіскупу Габару Петеру за привітальний лист, який він нам прислав. Це так само вельми важливо. Я з ним розмовляв по телефоні, він духовно знаходиться з нами, як він сказав, він на реколекціях, так само і ми у своїх молитвах успомнимо його, бо ми чекаємо на представника папи, який і знов буде серед нас, нехай добрий Бог йому благословить. Дякую архієпископам Хінтерасу Грошу з Вільні, Йону Робу з Бухарешту і так само біскупам білоруським і архімандриту Сергію Гаяку за їх присутність, за їх супольну молитву. Дякую часовому повіреному у справах апостольської нунціатури монсеньору, який з нами сьогодні присутнічає, Анталовичу, який хоче бути з нами і який так само разом з нами молиться. Нема нунція, але нунціатура працює, дякуючи його намаганням. Він не тільки працює сьогодні як керівник нунціатури, як часово повірений, але так само як і будівничий, бо завершає будову нунціатури. Нехай Бог йому благословить молитися до його, до приїзду нового нунція. Нунціатура була зроблена на шик. Дякую всім святарам, діяконам, сповідникам, керівникам пілігрима, усім пілігримам і особливо пішим пілігримам, усім тим, які прийшли, особливо малим дітям, яких так само много було в пілігримках. Так, дякую консекрованим особам у їх різних харизмах. Це вельми важливо, коли у пілігримці його сестри законні, брати законні. Вельми важливо, коли вони так само разом з нами. Бо це і свідчення об їх покликанні, і так само така акція покликання до консекрованого життя. Так само, як і присутність святара, це так само акція покликання до святарства. Нехай добрий Бог вам благословить. Дякую державним владам за допомогу у проведенні гэтых урочистостей, за удел у їх, і особливо хочу подякувати старшині Мінського обвиконкама Шапіра Семену Борисовичу, з яким я спотикався некілька тижнів тому. Ми обмірковували, як проведемо гэті урочистості. Ну і сьогодні його представник, який виступив перед нами, господар Ліпніцький Іван Едуардович, який з'являється старшиною Мінського совета депутатів, Мінського обласного совета депутатів. Дякую так само віце-старшині, дякую так само віце-уповноваженої по справах релігії і національності Єлені Івановні Радченко і старшині Мядзельського райвиконкама Войнилка
Анатолію Мар'яновичу. Яны вельмі много зрабілі, яны сёння выступілі з сваімі прывітальнымі словамі. Кардынал атрымаў вельмі прыгожы падарунак, напэўна, у Аўстрыі таксама дойлідства развіта, але думаю, што яго біскупскі палац, гэтая фігура, якую ён атрымаў, прадукт, так сказаць, вытворчасць нашых майстроў, упрыгожыць яго біскупскі палац. Дзякую для дзяржаўных уладаў яшчэ раз. Дзякую прадстаўнікам дыпламатычнага корпусу. Яны, як я ўжо казаў на пачатку святой імшы, прысутнічаюць тут, і іх прысутнасць — гэта сведчанне веры, гэта таксама салідарнасць з нашым народам і з нашым касцёлам. I would like to express my deep gratitude to representatives of the different diplomatic missions present here. May Almighty God bless you, bless your families, and bless your respective countries. Thank you very much. Немагчыма правесці такія вялікія ўрачыстасці без літургічнай службы. Для гэтага хочу падзякаваць літургічнай службе алтара пад кіраўніцтвам ксяндза Кірыла Бардонова і ксяндза Яна Крэміса, таксама семінарыстам, міністрантам, усім, хто складаў гэтую літургічную службу. Дзякую для іх. Дзякую харам касцёлаў парафіі ўзвышэння Святого Крыжа у Вілейцы, Святой Троіцы і Святого Роха на Лазатой Горцы ў Мінску, Святого Сімона і Святой Елены з Мінска і Мінскай архікатэдры. Іх прыгожыя спевы дапамаглі нам лепей маліцца і, напэўна, падымалі наш дух малітвы. Няхай вашыя галасы будуць чутны не толькі тут на зямлі, але таксама будуць чутны і там, злучаюцца разам з хорамі анёлаў і арханёлаў. Няхай добры Бог прыме вашую малітву. Асаблівая падзяка для прадстаўніка мітрапаліта Паўла, мітрапаліта Мінскага і Заслаўскага, патрыаршага экзарха ўсёй Беларусі, айца Александра Шымбалёва. Я яго вітаю і дзякую яму за яго словы, за яго прысутнасць. Учора адбылося вельмі прыгожае такое спатканне, цёплае спатканне кардынала з мітрапалітам Паўлам. Яны знаёмыя вельмі даўно, бо мітрапаліт Павел у свой час служыў біскупам венскім і будапешскім, і менавіта у Вене прабываў. Яны многа разоў спатыкаліся, і калі я сказаў мітрапаліту Паўлу, што прыязджае высокі госць да нас, ён сказаў, я абавязкова павінен з ім спаткацца, і учора гэтае спатканне адбылося. Айцец Александр, перадайце нашы найлепшыя пажаданні і павіншуйце мяне, усіх вернікаў мітрапаліта Паўла. Няхай добры Бог благаславіць яго, благаславіць вас і праваслаўную царкву ў Беларусі. Дзякуй. Хочу падзякаваць інфармацыйнай службе тэлестудіі канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі. Тут першы, хто атрымаў сённяшнія ўзнагароды, гэта быў ксёндз Жыліс, але ён быў тым, хто арганізаваў гэтую студыю. Ён ездзіў спецыяльна вучыцца ў Амерыку і прыехаў ўжо многа гадоў. Гэтая студыя існуе, ўжо цэлы вялікі архіў самых вялікіх урачыстасцяў у нас ёсць, іх можна паглядзець. І дзякуючы гэтай студыі, дзякуючы таксама нашаму каталіцкаму парталу Католік Бай, можна онлайн было глядзець гэтыя набажэнствы. Няхай добры Бог вас усіх благаславіць і ўспамагае як гэтую студыю, так і партал Католік Бай. Дзякую касцёльнай службе парадку, асабліва ксяндзу Юрыю Саньку і ўсёй яго камандзе. І асабліва хочу падзякаваць скаутам. Яны ўжо прыжыліся, мы ўжо, калі б іх не было б, сказалі б, чагосьці тут не хапае, а так гэта ўсё нармальна, дапамагаюць, і таму вялікая ўдзячнасць для іх. Дзякую розным выдавецтвам, усім, хто ўзбагаціў фэст. Напрыклад, капуцынам за кавярню, іх, значит, капуцынаў. Уже даўно існуе такая кавярня, многія ходзяць. Таксама ў гэтым годзе місія «Чыстае сэрца» прэзентавала квас.
таксама многія іншыя яшчэ тут былі. Для гэтага вельмі важна, што можна было набыць, купіць нейкія падарункі, прэзенты, прывезці дамоў. Гэта добрая традыцыя, яе трэба развіваць. Дзякуй вам. Дзякуй дзяржаўнай службе парадку і медыкам. Не ведаю, мне нічого ніхто не казаў, каб хтосьці заслаб, але вчора бачыў, што так трохі тут хадзілі медычныя службы. Добра заўсёды, што яны ёсць, і пажарнікі ёсць, і каб быў такі парадак, для гэтага без іх нам цяжка было бы гэта ажыццявіць. Таму таксама вялікая падзяка для іх. Асаблівая падзяка айцам бернардынцам. Асабліва сярод іх хацеў бы вылучыць айца Віктора Бурлака, кусташа санктуарія і всю яго каманду, якія тут працуюць, а таксама сёстрам назаратанкам, якія служаць у Буцлаве. Яны ўзялі на сябе гэты галоўны цяжар арганізацыі так вялікага набажэнства, і сёння вялікая наша удзячнасць для ўсіх іх. Дорогие братья и сестры, завершается наша урочистость, фест завершается. Напевно, много може выпросили мы Божьих ласков тут, у Божьей Матери. Поедем до своих домов, поедем с этой Божьей лаской, поедем, как передать наилепшие привитания и кардинала, и папы, и мои привитания, и всех нас, біскупів, святарів, тим людям, до яких ви поїдете, з якими ви будете разом. Ви тут набралися нової енергії. Недавно, несколько годов, что правда, у одной из итальянских газет з'явився такий артикул. Святар зауважив, що молоді люди почали приходити серед дня до костюла, і вони так були насупроть алтаря Божої Матері. Він вельми радувався, що молоді люди сьогодні навіть днем заходять до костюла і так далі. Але потім зауважив таке нечто інше, що вони приходять туди, бо там є розетка, і їх уже мобільники не працюють, бо батарейка села, як кажуть. Треба було підзарядити батарейку, вони підзаряджали батарейку. Одна пані в минулому році мені сказала, я приїжджаю в Буцлав кожен год, бо я підзаражаюся моцно духовно. Дорогі брати і сестри, нехай гэты фест підзарадить наши духовные батареи, как мы были соправдными свідками христианства у нашем свете, у нашей Беларуси уже 21 столетия. Возлюбленные во Христе братья и сестры, завершаются наши торжества. Мы благодарим Бога за эту благодать. Благодать быть вместе с Божьей Матерью, благодарить Бога и Божью Матерь за 25 лет восстановления структур католической церкви в Беларуси, установления Минско-Могилевской митрополии. Наверняка много сложностей в нашей жизни, и об этом говорилось во время всеобщего белорусского собрания. Об этом мы читаем в газетах, в радио, телевидении. Мы это чувствуем в нашей жизни. Но если мы будем решать все наши проблемы, основываясь на нравственных ценностях, они будут выглядеть совершенно по-другому, и они наверняка будут решены. Может быть, кажется, что это невозможно, но невозможного у Бога нет. Я хочу вернуться к футболу, все живут футболом, хотя, как я вчера вспоминал, несмотря на то, что четвертьфинальный матч был вчера вечером, на вас было очень много. Вы выбрали этот стадион, а не там те стадионы во Франции, потому что на этом стадионе главным игроком был и остается Иисус Христос, и вы именно пришли Его созерцать и жить Его правдой. И кажется, может быть, что дела у нас плохие, что невозможно что-то сделать, поправить даже в нашей личной жизни. Но так не бывает. С Богом все возможно. Кто мог подумать, что, например, Исландия выиграет у Англии? Кто мог подумать? Не, 340 тысяч человек, страна и огромнейшая Англия, Исландия победила. Ну, видите, у Бога ничего нет невозможного, там надо только взяться. Или вчера ночью Уэльс выигрывает с Бельгией. А команду Бельгии называли и называют всегда, и сегодня называют красными дьяволами. Красный дьявол атеизма хотел выиграть с нами.
Где он сегодня? На страницах истории. Бог победил. Все проходит, но Бог остается. Божья Матерь в Фатиме 100 лет тому вещала обращение нашего народа к Богу, и мы являемся свидетелями. Будем все достойными этого процесса обращения, достойными звания христианин, и пусть Мария, та, которая вела нас к этой победе над этим красным дьяволом атеизма, ведет нас дальше к победе в условиях поступающего секуляризма и размывания христианских ценностей. Да благословит всем нам Господь! Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, kończą się nasze uroczystości. Dzisiaj dziękujemy Bogu, dziękujemy Matce Bożej za to piękne święto, za świadectwo wiary nie tylko naszych przodków, ale również świadectwo wiary tych, którzy tutaj przyjechali, którzy przyszli, którzy nie bali się tak te kilka godzin stać na tym słońcu. Te ogromne kolejki do spowiedzi. Kiedy ksiądz kardynał zobaczył, jakie kolejki do spowiedzi, jak to pięknie! Jak to jest pięknie, ludzie przyszli tutaj oczyścić się, przyszli odnowić się, aby być stąd odnowionymi. My wspominamy pierwsze słowo pontyfikatu świętego Jana Pawła II. Otwórzcie drzwi Chrystusowi, otwórzcie granice państw, systemów ekonomicznych, politycznych. Te granice zostały tutaj otworzone, ale dzisiaj jest inne niebezpieczeństwo. Niebezpieczeństwo odejścia od wiary. Dlatego pozostańmy wierni tym, którzy tutaj tą wiarę krzewili. Pozostańmy wierni całej historii chrześcijaństwa na naszej ziemi. Wspomnijmy również inne słowa wielkiego Jana Pawła II, kiedy nam na placu w Warszawie wołał: niech stąpi Duch Twój, odnowi oblicze ziemi. Tej ziemi, powiedział. Myśmy tutaj staliśmy za żelazną kurtyną, za tą granicą, na kolanach, wpatrzeni w telewizor i płakaliśmy i mówiliśmy sobie, kiedy nastanie ten dzień. Ten dzień nastał. Jest to wielki dar, ale również zadanie. Bądźmy godni swego chrześcijaństwa i niech Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi w nowe, szczęśliwe, chrześcijańskie jutro. Szczęść Boże wszystkim. My dear brothers and sisters in Christ, I congratulate all foreigners, as well as representatives of diplomatic missions. May Almighty God bless you, and may Mary, our Heavenly Mother, protect you all and your countries. Thank you very much. Kościołu Białorusi, ty światkujesz сьогодні серебряний юбілей odrodzenia swoich struktur. Ty сьогодні дякуєш Богу, ty сьогодні перепрошаєш, ty сьогодні просиш благословення. Іди у нове завтра, іди разом з Єзусом, який тепер поведе нас по гэтым пляцу у Евхаристії. Іди разом з Марією, яка ніколи нас не заставила, яка сьогодні з нами і яка назавжди буде з нами. Дякую всім вам і до нових споткань уже у наступному годі, коли будемо святкувати 100-годдя фатимських об'явлень. Дякую. Теперь выставление пресвятых даров и евхаристичной процессии. Thank you.
Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chryste, poczuj nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętая Trójca, Jedyny Boża, Świętая Maryja, Świętaya Bogorodica, Świętaya Panna nad Pannami, Maci Chrystowa, Maci Kościoła, Maci łaski Bożej, Maci Пречистая, Маті беззаганная, Маті непорушная, Маті невинная, Маті наимилейшая, Маті найцудовнейшая, Маті доброй рады, Маті Створителя, Маті Збавителя, Панна наимудрейшая, Панна хвалы годная, Панна прославленная, Панна могутная, Панна ласковая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистичная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золотый домик, арка заповету, брама небесная,
за засмучених. У спомога християнов. Королева анgelов. Королева патриархов. Королева пророков. Королева апостолов. Королева мучеников. Королева веровызнавцев. Королева панов. Королева всех святых. Королева без греху першородного зачатая. Королева в небо взятая. Королева ружанца святого. Королева семья. Королева с упокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету.
Божа, нашей небесной заступницы и опекунки, Мати Божией Буцлавской, у надзвичайний юбилейный год Божией милосердности и серебряный юбилей заснування Мінсько-Могилевской митрополии, мы дякуем Тебе за дар свободы веровызнання и сприяння у развитии Костёла. За апошние чвертьстагоддзя ён мог паспяхова ўзрастаць на фундаменте веры наших продкаў, веравызнаўцаў і мучанікаў, якія абмылі сваю вопратку крывёю Христа. Сёння мы узносім да Цябе малітвы падзякі за нешматлікіх святароў і кансакраваных асобаў, за наших бабуляў і дзядуляў, бацькоў і ўсіх тых, хто захаваў і перадаў нам святло веры ў часы ганенняў. Дзякуем за шматгадовыя малітвы наших братоў і сясцёр ва ўсім свеце аб нашым навяртанні і за іх маральную і матэрыяльную падтрымку Касцёла, які адраджаецца. Радзіму і мы прыбылі, і усіх тых, хто прыбыў да нас з братэрскаю дапамогаю, святары, кансакраваныя асобы, усведамляючы місію і паўсюднасць каталіцкага Касцёла. Дзякуем за новыя мясцовыя пакліканні да святарства і кансакраванага жыцця і за руплівае служэнне духоўных асобаў і свецкіх дзеля адраджэння Касцёла. Дзякуем за тых, каго Ты абудзіў да веры у новы час свабоды веравызнання. Дзякуем за тое, што немаўляты зноў абмываюцца ў водах хросту, дарослыя свячаюцца ласкаю сакраментаў, а паміраючы атрымліваюць адпаведнае ўмацаванне і суцяшэнне ў Касцёле. Дзякуем за маладое пакаленне, будучыню нашага Касцёла і айчыны. Яно нанова адкрывае для сябе духоўны свет, імкнецца пазнаць сябе і ўладкоўваць сваё жыццё згодна з Тваёю воляю. Дзякуем за касцёлы і капліцы, дзе праслаўляецца Тваё імя і касцёл узрастае, як Твая святыня. Дзякуем за каталіцкія духоўныя навучальныя установы, дзе адбываецца паглыбленне рэлігійных ведаў, умацаванне веры і падрыхтоўка розных спецыялістаў для рэлігійнай дзейнасці, у тым ліку святароў. Заступніцтвам Найсвяцейшай Багародзіцы мы зноў набылі страчаную спадчыну веры. Прымі, міласэрны Ойча, нашу малітву падзякі за маці Твайго Сына і нашу духоўную маці, якая ў Фаціме прадказала наша навяртанне. Наша падзяка непараўнальная з яе заслугамі. Дазволь ёй далей быць нашаю апякункаю і заступніцаю. Азіраючыся на наша мінулае і робячы рахунак сумлення за пражытыя гады, мы просім Цябе, літасцівы Божа, аб прабачэнні за ўсе нашыя грахі і занядбанні, за кожны невыкарыстаны дзень і гадзіну гэтага спрыяльнага часу. Зрабі кожнага з нас сваім вучнем, які старанна працуе ў наследаванні Табе, Тваім апосталам, і жадае прывесці да веры і любові ўвесь свет. Благаславі, Пане, Твой Касцёл. Прывядзі да ўверы ўсіх, хто заблукаў, а нас умацуй у ёй, каб наша айчына Беларусь сапраўды была святою. Просім праз Христа, Пана нашага. Panem de cielo prestitisti eis, omne delectamentum in se hapentem, oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili passionis Tue memoriam reliquisti, tribue quesumus ita nos corporis et sanguinis Christi Tui, Filii Tui, sacra mysteria venerari, ut redemptionis Tue fructum in nobis iugita sentiamus, per qui vivis et regnas in saecula saeculorum.